Знову вернемся до Палямона, ягонага жыцця, ягонага паходжання, легенду, якія тычацца ягонага паходжання. Ёсць такі даследчык Феодосік В, а ў яго вельмі цікавае даследаванне наконт Палямона. Палямон пантыйскі і легенда аб Палямоне о летапісанні Вялікага княства Літоўскага. Існуе такая. Даследчык вельмі добра зрабіўся падыходы да гэтага. І што цікава, што ў гэтым артыкуле даследуюцца антычныя першакрыніцы легенды пра Палямона і пра яго рымскае паходжанне, і таксама пра рымскае паходжанне літоўцаў, не літовісаў, прабачце, гэта трэба ведаць. Ось, і самых вялікіх князёў літоўскіх. І на думку аўтара, у 15-16 стагоддзі былі створаныя дзве розныя версіі гэтай легенды. Адна гэта польскі храністаў Ян Дулугаш, вядомы, і Мацей Страйкоўскі, другая беларуска-літоўскія хронікі. Беларуская літоўская версія, яна грунтуецца на традыцыях старажытна-рускага летапіса, візантыйскіх і познярымскіх крыніцах. Яны існуюць, як стала вядома. Ось. І асноўнымі крыніцамі для беларуска-літоўскай версіі легенды пра Палямона былі хроніка, гэта Ян Малады, бравіярый Еўтропія і аб Цэзарах Аўрэлія Віктара, рымскія. Ось. Ну, нас больш цікавіць, вядома, што беларуска-літоўская версія. Чаму? Або мы з'яўляемся беларусамі-літоўцамі, таму і цікавіць гэтая версія. Бо палякі перараблялі яе пад сабе. Это вядома. І ў больш пазнейшыя часы. Польская версія значна маладзейшая за беларуска-літоўскую. Ось. І вось у гэтай нашай беларуска-літоўскай версіі Палямон мае грэчаскае імя, не лацінскае Лібон, а ў палякаў менавіта Лібон. Ось. Паходзіць ён з Малой Азіі, а не з Італіі, і здзяйсняе уцёкі пры імператары Нероне, а не падчас грамадзянскай вайны Цэзара з Пампеем. Чаму так? Бо Цэзар, Пампей гэта больш такія славутыя асобы, то палякі іх прыцягнулі за вушы, вядома. Справа ў тым, што яны, не адтаргаючы зусім версію паходжання рымскага для літоўцаў, для князёў літоўскіх, тым не менш уже пад сябе эту версію перараблялі. Ось. Пра Палямона это знаты рымскі ўцякач і заснавальнік велікакняжацкай літоўскай дынастыі. Упершыню згадваецца ў другім зводзе беларуска-літоўскага летапісання, а менавіта ў хроніцы Вялікага княства літоўскага Дыжамойцкага, створанага ў 1520-1530 гадах. Легенда пра яго ўцёкі ад імператара Нерона разам з некалькімі сотнямі рымскай знаці, марскім падарожжы да вусця Нёмана, валадаранні яго і нашчадках на новых землях выкладзеныя ў летапісах красінскага, рачынскага, альшоўскім, румянцаўскім летапісы і нават еўра- і наўскім летапісы. Старонка 38. Так, легенда пра Палямона змешчана і ў больш позніх хроніках, хроніка Быхаўца і ў хроніцы літоўска-жамойцкай, як ужо мы казалі. І даследчык разглядае гэту легенду як штучны міф паходжання літоўцаў. Ну, я б не сказаў, што гэта штучны міф. Добра. Гэта тое, што зараз цяпер кажу, гэта ўсё ўводзіны, бо тут будзе шмат дакладных цікавасцей па гэтаму пытанню. Бо, як я бачу, да таго я казаў, як ужо абгрунтованая версія, а тут больш дакладна, больш так шырока ўсё гэта раскладзена. Ось. Дык вось, дынастычны міф пра паходжанне велікакняжацкай улады Гедымінавічаў. Галоўная дыскусія паміж даследчыкамі ідзе аб ідэалагічным, палітычным, як знешнім, так і ўнутраным сэнсе легенды. Но гэта зразумела. Таму гэтыя две версіі паміж сабой не стыкуюцца, польская і беларуска-літоўская. Кожны цягне на сябе тую радзюшку. Ось. А
аб тым, у якіх колах грамадства яна стваралася і навошта, ну, як мы ўжо і казалі. І асаблівая ўвага падаецца палітычным інтарэсам правячых колаў ВКЛ. Менавіта ВКЛ, а не Крólestwa Польскага. Разумееце. Але, як не дзіўна, доўгі час цікавасць даследчыкаў не выклікала персона самого легендарнага Палямона, а дакладней яе антычны прататып. Чаму менавіта Палямон? Ось. Ці гэта цалкам фантастычная персона, ці персанаж старажытных міфаў, альбо нейкі малавядомы рэальны рымлянін? Асабіста я лічу, што гэта сапраўдна існуючая ў свой час асоба. І толькі недавно беларуская даследчыца Любая А. слушна поставила пытанне аб магчымасці выкарыстання рэальнага гістарычнага кантэксту пры стварэнні летапіснага міфа пра Палемона. І можна пагадзіцца з ёю, што станоўчы адказ дасць новыя аргументы для асэнсавання ідэалагічнага палітычнага прызначэння легенды аб Палямоне, і даследчыца гэтая Любая прапанавала і ўласную гіпотэзу аб рэальным прататыпе летапіснага Палемона. На яе думку, найбольш верагодным прататыпам легендарнага Палемона мог быць Палемон I, цар Понта. Ну, ні больш, ні менш. А што ў нас такое Понт? Правільна. Гэта і Малая Азія, і Крым, і Чорнае мора ўвогуле, і яго пабярэжжа. Які меў рымскае грамадзянства, быў прызначаны на сваю пасаду трыумвіратам Маркам Антоніем, а пасля разгрому апошняга Актавіянам захаваў сваю пасаду саюзнага цара. Ну, пакуль што хопіць. Паглядзім, ці гэта будзе вам цікава, ці гэта будзе для вас нецікава. Бо матэрыялу шмат, і шукаць асабліва не прыйшлося. Паглядзім.